У пераліку ўключаны 72 аб'екта. Значная частка сродкаў прадугледжана для жыллёвага будаўніцтва. Работы па забудове жылых кварталаў будуць весціся ў Брэсце, Баранавічах, Пінску, Бярозе, Іванава, у населеных пунктах Камянецкага і Пружанскага раёнаў. Таксама грошы накіруюць на ўзвядзенне 4 дзіцячых дамоў сямейнага тыпу ў Брэсце, Пружанах і Пінскім раёне. Будуць будавацца дзіцячы садок, сярэдняя школа і школа-сад у Зарычным раёне абласнага цэнтра, дзіцячыя садкі ў Баранавічах і Пінску. Рэгіянальная інвестпраграма прадугледжвае вылучэнне сродкаў на рэканструкцыю шэрагу сацыяльных устаноў у Пінску, Кобрыне, Пружанскім раёне. Фінансаванне накіруюць на працяг работ па аднаўленню Косаўскага палаца паркавага ансамбля, завяршэнне рэканструкцыі тэатра лялек у Брэсце, а таксама на будаўніцтва вучэбна-спартыўнага цэнтра. Значны ўклад запланаваны ў сферу жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Абласная інвестыцыйная праграма таксама ўключае аб'екты, якія ўводзяцца да 1000-годзя Брэста. З абласнага бюджэту прафінансуюць будаўніцтва новага аўтавакзала і рэканструкцыю Кобрынскага пуцеправода.